Маршруты даўніны з Владимиром Цверком. Хвала Христу. Добрый день, паважаныя сябры. Мы зноў з вами на хвалі Радыё Марія. Зноў я вам буду распавядаць пра всякія перлінкі нашай архітэктуры, прыродныя нейкія мясцінкі. Вось, сёння мы рушым на Гродзенскую вобласць. Будзе ў нас маршрут Зельва. Ну, як звычайна, усё тут і прыгожае, і дасканала такое прывабнае да нашай увагі, каб мы туды паехалі і паглядзелі ўсё гэта. Як, дарэчы, і кожная мясцінка Беларусі. Вось. Таму распачнем. Итак, Гродзенская вобласць, маршрут Зельва. Первая кропочка у нас будет збочна. Такая вёсачка. Драўляная культавая пабудова узведзена верхотняй за ўсё ў 1848 годзе як уніяцкая царква. Пасля паўстання 1863-64 гадоў храм быў вонкава перабудаваны. Дакладней, да яго асноўнага зруба была дабудавана званіца і ў 3 ярусы, над якой узняўся фігурны купал. Агароджа з бутавага каменю засталася ад старога храма. Сёння гэта царква узвышання крыжа Гасподняга. А вось мы глядзім на староначкі гісторыі менавіта пра гэтае паселішча, так, і яно ўзгадваецца пра царкву і год 1848, ну і ўсё. Аказваецца, гэтая мясцінка нашмат старэйшая. Чаму? Таму што там побач гарадзішчы, замчышчы, і як паглядзіш на даты тыя, калі гэтыя гарадзішчы былі пабудаваны, дык яны пабудаваны, напрыклад, з 12 стагоддзя ці нават з 10 стагоддзя. Уяўляеце, што ўжо тагды тут жылі людзі, тагды тут яны працавалі, будавалі жыллё, вось, будавалі сваё жыццё. Бачыце, наколькі шмат старэйшыя гэтыя паселішчы. Вось. Ну, а потым менавіта ў 1848 годзе была пабудавана гэта царква. Далей, клепачы. Да якой рэлігіёзнай канфесіі першапачаткова належала свята-ільінская драўляная святыня, у якім годзе была ўзведзена, пакуль сказаць дакладна немагчыма. Але, хутчэй за ўсё, гэта царква ўзведзена была ў 1842 годзе. Магчыма, яна была ўзведзена, а магчыма, яна была перабудавана з того храма, які тут існаваў да гэтага. У выніку да асноўнага аб'ёма храма, калі ўжо перабудоўвалася яна, далучана двух'ярусная драўляная званіца. Новую браму набывае каменная старажытная агароджа. Вось гэта менавіта агароджа, магчыма, засталася ад того старога папярэдняга храма. Вось. Ну, а брамуку ўжо дабудавалі, калі ці перабудоўвалі, ці пабудавалі новы храм. Наступная кропачка у нас будзе Азярніца. Такая прыгожае такое названне. Назва такая, так. Вядома паселішча з сярэдзіны 15 стагоддзя. З 1569 года пазначана як мястэчка. У 1867 годзе на ўзгорку, на якім некалі існавала языцкае капішча, на месцы разбуранага драўлянага храма будуецца з цэглы рэтраспектыўна-рускім ці у візантыйскім, старавізантыйскім стылі праваслаўная свята-мікалаеўская царква. Захавалася каменная агароджа і брама, якая, хутчэй за ўсё, таксама засталася ад папярэдняга храма. У Азярніцы таксама побач з ёю старажытныя магільнікі каменныя, так, і замчышчы ці гарадзішчы. Вось, кажуць пра адно, што гэтыя землі былі нашмат старэйшыя, я маю на ўвазе заселеныя людзьмі, нашмат раней тут вялася забудова. Нават, бачыце, стаялі нейкія абарончыя такія збудаванні, можа, нават і замкі невялічкія, і гарадзішчы, якія былі таксама
агароджаны і абараняліся. Так, гэта ў нас была Зярніца. Селявічы. Пабудавана каталіцкая драўляная святыня ў 1819 годзе ў стылі народнае дойлідства з элементамі класіцызму на сродкі вернікаў мясцовай шляхты. У часы савецкай улады ў 1951 годзе касцёл зачыняюць і прыстасоўваюць пад гаспадарчыя патрэбы. Толькі праз 30 гадоў храм паспяхова аднаўляецца і гасцінна адчыняе дзверы для сваіх вернікаў. Была вельмі такая настойлівае такое рашэнне, угаворвалі людзей, каб гэтую святыньку наогул знесці з твару зямлі, але ж, бачыце, дакладна немагчыма сказаць, можа і вернікі стаялі, можа нешта такое здарылася станоўчае, што яе не каранулі, а выкарысталі пад склад, і таму яна захавалася. Канешне, была пашкоджана, але потым яе аднавілі ці адрэстаўравалі, і ўрэшце рэшт, калі ласачка, мы бачым сёння вось гэтую каталіцкую святыньку. Наступны населены пункт у нас Вялікая Кракотка. Ужо з сярэдзіны 16 стагоддзя пазначана ў летапісных крыніцах таго часу. Калі улічваць, што непадалёк існуюць і сёння уніяцкія могілкі, то можна выказаць толькі здагадку, што уніяцкая драўляная святынька, магчыма, мураваная святыня, таксама тут існавала на той час. А вось у 1839 годзе была перабудавана пад праваслаўны храм. Сёння гэта царква Раства Прасвятой Багародзіцы. Яна адноўлена. Там наогул комплекс такі разбудоўваецца, крынічка побач, дарэчы, можна паспрабаваць вады з яе. Вось, і дабраліся мы да самой Зельвы. Згадваецца ў складзе ВКЛ з 15 стагоддзя. Не памятаю, мабыць, з пачатку 15 стагоддзя, так? Валодалі мястэчкам Радзівілы, Язерскія, Сапегі. Добра захаваўся вадзяны млын у 3 паверхі, які быў пабудаваны ў 1886 годзе. Траецкая царква ў стылі класіцызму была пабудавана, якая дабудоўвалася як касцёл ці нават як тэатр сапегаў. Такая даследчыкі нашай даўніны, яны сцвярджаюць, што гэтая пабудова была нават некалі радзівілаўскім тэатрам. Там яна так па розе вятроў так стаіць, што вось гэта і падштурхнула раскопваць, дазнавацца ўсё ж першапачаткова, што гэта было. Будзем улічваць тое, што гэта некая інфармацыя ўжо нам вядома, а можа нешта яшчэ будзе наперадзе нас чакаць, і мы дасканала будзем ведаць, што гэта. Велічны траецкі касцёл у неараманскім стылі з элементамі неаготыкі пабудаваны 1908 годзе. Гэта адзін з, на маё асабістае меркаванне, гэта адзін з прыгажэйшых касцёлаў Беларусі. Ён нейкую мае такую вытанчанасць, узнёсласць, заўсёды ўражваюць яго шпілі, якія бачныя вельмі здалёк. Я заўсёды з вялікім задавальненнем на гэта смотрю. Побач з царквой знаходіцца дом нашай славутай паэтэсы, беларускай паэтэсы Ларысы Геніуш. А на гарадскіх могілках можна убачыць і яе магілу, пакланіцца яе праху. Вось. А, дарэчы, менавіта з могілак гэтых, дзе пахаваная Ларыса Геніуш, вот адтуль адкрываецца неверагодна прыгожыя такія далягляды і на гэтае само паселішча, на гэта колішняе мястэчка, і, вядома ж, на Зельвінскі траецкі касцёл. Вось, і два словы пра млын. Пабудова выдатная, магутная, стаіць таксама ў маляўнічым месцы, і вельмі хочацца спадзявацца на тое, што яна набудзе некалі гаспадара, і гэты гаспадар у гэтай пабудове адкрые нешта
нешта цікавае і патрэбнае. Вось, будзем так спадзявацца. Пасуцічы. Гэта зусім недалёка ад Зельвы. Большасць з нас, прыязджаючы па дарозе, гэта менавіта так, што мы прыязджаем па дарозе, побач там прыпыначак, ну і мы не ведаем, што вось літаральна праз, не ведаю, там можа 15-20 крокаў, і мы можам такі ўбачыць прыродны цуд. Там, дарэчы, стаіць такая скульптура мядзведзікі, так? Там медведзяняты з бочкай такой быццам мёду, так? І за ёю там такая сцежачка падымаецца наверх, а там ляжыць гэты пасуцічскі вялікі камень. Ну, што цікава, што ён таксама разламаўся. Можа, тады, калі яго ледавік нёс, можа, тады, калі ён яго пакінуў на гэтай зямлі, ён раскалоўся ўжо пасля, але ён таксама расколаты, гэты камень. Дарэчы, пад слонімам ляжыць падобны камень, але там нашмат магутней, нашмат такі вялізны, там, мабыць, вышыня яго каля 4 метраў. Вось, гэты трохі меншы, але не менш цікавы. Ну вось, зараз мы пойдзем, там у нас была вялікая кракотка, а зараз малая кракотка. У кіламетры ад вёскі, глыбока ў лесе, на старажытных уніяцкіх могілках, у 40-е гады 18 стагоддзя будуецца невялікі драўляны уніяцкі храм у гонар Святой Троіцы. Пасля 1864 года, то бишь пасля паўстання Каліноўскага, маскоўскія ўлады святыню перадаюць праваслаўным вернікам. Пазней храм значна перабудоўваецца. Сёння цяжка сказаць, якія рысы папярэдняй святыні захаваліся да нашых дзён. Ну, ёсць храмы, якія незначна перабудоўваліся, і бачна гэтае, таму што, ну, даречна, недарэчныя вось гэтыя прыбудовы, так, глядзяцца. А бывае так, ну, гэта, мабыць, ад того, што майстры, якія гэта рабілі, яны імкнуліся пабудаваць так, дабудаваць так, каб гэта ўжо не было, не резала вока. І таму яно вось так і глядзіцца. Славацічы. Прыкладна ў сярэдзіне 18 стагоддзя цагляны праваслаўны храм род Грабоўскіх наўрад ці стаў бы ўзводзіць у стылі барока. Я да таго, што сёння гэта праваслаўная святынька, але ж яна, бачыце, пабудавана ў стылі барока. Толькі ў другой палове 19 стагоддзя святыню перабудавалі і асвяцілі ўжо як свята-Георгіевскую царкву. Магчыма, гэта была уніяцкая царква, а можа, гэта быў і касцёл. Ну, і зноў жа, ёсць падстава для таго, каб даведацца, больш глыбей зазірнуць у нашы архівы, на староночкі нашай гісторыі і даведацца, што ж усё-такі першапачаткова тут было. Уніяцкі храм, касцёл, на сёння гэта праваслаўная царква. Вось. І тут яшчэ існуе, там здымачак ёсць у мяне, недалёка зусім ад гэтай царквы, існуе вадзяны млын, які пабудаваны быў у 1897 годзе. Пабудова невялікая, але дастаткова такая моцненькая. Вось, нават яе можна выкарыстаць за што заўгодна. Яна стаіць недалёка ад дарогі, а там можа быць і гандлёвая некая кропачка. Нават пад жытло можна яе выкарыстаць. Ну і напрыканцы нашага маршрута гэта мы глядзім такі прыродны цуд, які называецца возера, які называецца Бяздоннае. Вось, паміж ракой і Зельвянкай, невялічкай вёскай Клепачы, абрамленні сасновага бору ляжыць возера Бяздоннае. Ну, канешне, я вам бы не параіў, смяюся, не, але так, мераць гэта возера, ці яно сапраўды бяздоннае, але пахадзіць вакол, там, не ведаю, ножкі памачыць, так, вось, і асабліва, ну, знайсці час і там нешта дастацца сваёй дарожнай валізкі, нешта
смачная. Ну вось, і палюбавацца гэтымі прасторамі, зрабіць, можа, нейкія здымачкі. Это будзе выдатна, потым вы будзеце хваліцца і расказваць, што вы былі каля такой цікавай і прыемнай мясцінкі. Ну вось, на сёння ў нас усё. Мы скончылі гэты маршрут, паглядзелі гэтыя розныя пабудовы. Буду вам жадаць добрай дарогі, усяго найлепшага і беражы вас Бог, сябры. Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам.